Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 6 мая. І далей у выпуску подых мінулага ў Магілёве, выставачны праект да эстафеты агня ў нацыянальнай бібліятэцы, канцэрт да 200-годдзя Манюшкі ў вялікім тэатры, тыдзень дызайну ў Мінску. У Магілёве цягам 2 месяцаў будзе ладзіцца праект «Подых мінулага». Яго ідэя – захаванне гісторыка-культурнай спадчыны горада. Праводзіць яго цэнтр гарадскіх ініцыятыў. Сутнасць праекта заключаецца ў візуалізацыі гістарычных аб'ектаў Магілёва, якіх ужо няма. У горадзе з'явяцца стэнды з QR-кодамі, фота і апісаннем згубленых помнікаў. У ліку асноўных сабор святога Іосіфа, Багаўленскі манастыр, Спаса-Преабражэнскі манастыр, касцёл святога Саверыя, Фарны касцёл. Усе яны размяшчаліся пераважна ў цэнтры горада. Працягваем расказваць, што адбывалася ў межах канферэнцыі «Аўтэнтычны фальклор». Традыцыйна Універсітэт культуры на мерапрыемства запрашае народныя гурты з глыбінак Беларусі. На дэманстрацыі традыцый і звычаяў беларускіх вёсак пабывала і наша здымачная група. Валачобнікі, спевы на Юр'еў дзень, сустрэча вясны і лета. Усе гэтыя святы прывезлі ў сталіцу аматары фальклору з розных куткоў Беларусі. Мясціны, дзе гэта сапраўды частка культуры, таму што адрозненне фальклора ад фальклоризма. Вот, ну, есть же профессійныя народнікі там, і так далей, якія спяваюць песні па нотах, іграюць народную музыку па нотах і выступаюць там, ну, філармоніі, там, на фестывалях і так далей. Вось, а ёсць фальклор як культура. Калі людзі ў гэтым жывуць, бачаць у гэтым каштоўнасць і не могуць ад гэтага адмовіцца. Тарыса Адамовіч з вёскі Танявічы вывучае фальклор усё жыццё. У Мінск яе гурт «Матчына пісэнка» прывёз велікодны абрад. З гэтым абрадам у мяне прыйшло ўсё жыццё. Я яго бачыла такім, я яго бачыла і з тым, я ўжо калі вырасла, і з гэтым іду па жыцці. Вёска таленавітых людзей, вёска працавітых людзей і вёска з вялікай культурнай спадчынай. Тое, што я за ўсё жыццё магла ад землякоў сваіх сабраць, што я магла, я сабрала. Галоўная задача – перадаць свае традыцыі наступнаму пакаленню. Гурт «Берагіня» Барысаўскага раёна выхоўвае цэлыя дынастыі аматараў фальклору. Мы зразумелі, што трэба хапаць пакуль тое, што жывое. І нашы бабулі, дзядулі, якія жылі ў нашых вёсках, яны нам дапамаглі. Мы хадзілі да іх, скажам, у госці, яны нам паказвалі, спявалі, расказвалі, вучылі нас танчыць. Вот гэта мы і захавалі. Сёння ўжо тых бабуль няма, а мы ёсць. Наша кожнае пакаленне школьнікаў, якое заканчвае школу, яно ўжо становіцца самоносьбітамі, ўжо сваіх дзетак вучыць, а потым ужо нам зноў прыводзяць у школу. І такім чынам традыцыя наша захоўваецца. У межах канферэнцыі «Аўтэнтычны фальклор» таксама правялі шэраг майстар-класаў і вечарын, прысвечаных беларускім традыцыям. Днямі ў гомельскім палацавым комплексе Румянцевых і Паскевічаў пачала працу выстава «Браты Ткачовы. Пачатак шляху». Гэта рэтраспектыва твораў класікаў савецкага мастацтва, народных мастакоў СССР Аляксея і Сергея Ткачовых. Творы прадстаўлены Бранскім абласным мастацкім музейна-выставачным комплексам. Іх у экспазіцыі 37. На іх адлюстраваны простыя матывы вясковага жыцця, падзеі і будні вялікай айчыннай, тэма мацярынства і дзяцінства. Працаваць выстава будзе да 14 ліпеня. Днямі ў Нацыянальным мастацкім музеі пачала працу выстава «Падарожжа па Рэйне». Тут прадстаўлена пейзажная графіка швейцарскага мастака Ягана Блойлера. Работы прадставіў Нацыянальны музей Ліхтэнштэйна. Гэта 40 гуашаў, што Блойлер намаляваў у першай палове 19 стагоддзя. На іх Рэйн і яго наваколлі прадстаўлены гледачу на ўсім працягу вялікай ракі. Ад вытокаў у швейцарскіх Альпах да вусця ў паўночным моры. Убачыць работы можна да 8 ліпеня. У Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі працуе выставачны праект «Беларусь спартыўная». Ён ладзіцца ў рамках мерапрыемстваў другіх еўрапейскіх гульняў і правядзення эстафеты агня «Полымя міру». У экспазіцыі прадстаўлены прадметы спартыўнай тэматыкі, рэдкія малавядомыя фотаздымкі, партрэты беларускіх спартсменаў, фотахронікі важных спартыўных падзей у краіне, спартыўныя плакаты. Таксама будуць экспанавацца кніжныя выданні, што знаюмяць 15 відамі спорту будучых гульняў. Тэлеканал «Беларусь-3» заўтра прапануе вашай увазе канцэрт народнага артыста Беларусі Якава Навуменкі. У праграме залатая калекцыя яго творчасці. Паслухаць можна будзе 15 гадзін 50 хвілін. Вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас.
Только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз. До 12 мая ў арт-цэнтры Марка Шагала ў Віцебску ладзіцца выстава беларуска-ізраільскага мастака Язэпа Капеляна «Графіка рэтраспектыва», арганізаваная пры падтрымцы пасольства дзяржавы Ізраіль у Рэспубліцы Беларусь. Экспазіцыю складаюць графічныя работы, створаныя ў розных тэхніках, якія прадстаўляюць розныя перыяды творчасці мастака. Адлюстроўваюць разнастайнасць манеры і падыходаў, а таксама стылістычныя тэндэнцыі графікі, што змяняюць адна адну. У Мінску гэтым часам можна наведаць фестываль пясчаных скульптур. Яго тэма «Багі і духі Беларусі». У якасці аўтараў выставы выступілі скульптары з усяго свету. Гіганцкі цмок, пярун, жалезны чалавек і расамаха. Апошнія два не маюць ніякага дачынення да амерыканскіх коміксаў. Гэта таксама героі айчыннага міфалагічнага свету. Вышыня прадстаўленых экспанатаў вагаецца ад 2 до 5 метраў. Працаваць экспазіцыя будзе да 15 верасня. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Велізарны грузавы карабель, які змяніў уяўленне археолагаў аб суднабудаванні старажытнасці, адкрыюць для дайвераў. Судна патанула ля берагоў грэчаскай выспы Аланісас у канцы 5 стагоддзя да нашай эры. Падрабязней у нашым сюжэце. Абломкі велізарнага грузавога карабля, якія былі знойдзены на пачатку 1990-х гадоў на дне мора каля берагоў вострава Аланісас у Грэцыі, назвалі Перыстера у гонар бліжэйшага бязлюднага вострава. Затанула судно ў канцы 5 стагоддзя да нашай эры. У момант караблекрушэння яно перавозіла каля 4000 амфар і ваз. Драўляны каркас з цягам часу амаль цалкам знік, аднак старажытны посуд па-ранейшаму рассыпаны по марскім дне. Падводныя старажытныя астанкі, асабліва караблекрушэнняў, вельмі далікатныя і схільныя ўплыву навакольнага асяроддзя. Таму Міністэрства культуры нясе адказнасць за іх абарону. Месца знаходкі захоўвае шмат таямніц. Археолагі даследавалі толькі невялікую частку. Ім яшчэ трэба будзе зразумець, як і чаму судна затанула і якія скарбы могуць знаходзіцца пад пластом посуду. Таксама навукоўцы лічылі, што такія вялікія судны пачалі будаваць нашмат пазней. Да яго выяўлення мы думалі, што вялікія караблі перавозілі па 1500 амфар і грузы вагой да 70 тонн, а таксама, што іх будавалі рымляне ў першым стагоддзі да нашай эры. Цяпер у нас ёсць судна, якое пабудавалі ў 5 стагоддзі да нашай эры. Яно везла 4000 амфар і многае іншае, а гэта 126 тонн. Абломкі карабля ляжаць на глыбіні 22-28 метраў. Нядаўна тут пачалі праводзіць арганізаваныя экскурсіі для невялікіх груп прафесійных дайвераў. Тэставыя апусканні будуць працягвацца да наступнага года. Цалкам месца адкрыюць у пачатку 2021. У беларускай сталіцы падрыхтоўка да галоўнай спартыўнай падзеі ў нашай краіне ўжо на фінальнай стадыі. Так, у мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага пачаў працу выставачны праект «Еўрапейскія баявыя мастацтвы. Ад кузніцы вулкана да мастацтва Марса». Гэта першы культурны праект, рэалізаваны ў рамках культурнай праграмы другіх еўрапейскіх гульняў. Экспазіцыя ўключае каля 200 унікальных прадметаў узбраення, рукапісных і старадрукаваных кніг, твораў жывапісу і графікі 15-20 стагоддзяў. Прадстаўлена ўсё гэта заснавальнікам італьянскай асацыяцыі майстроў узбраення Роберта Хаці. Падчас працы выставы будуць праводзіцца выступленні клубаў гістарычнай рэканструкцыі, турніры па гістарычным фехтаванні і іншае. Заўтра ў вячэрнім эфіры тэлеканала «Беларусь-3» можна будзе ўбачыць выпуск дакументальнага праекта «Апошні дзень», які будзе прысвечаны народнаму артысту СССР Вячаславу Ціханаву. Адразу пасля выпуску ў эфіры драма «Фронт без флангаў», дзе акцёр сыграў галоўную ролю. Гэтую стужку ў 1975 годзе зняў рэжысёр Ігар Госцеў. У аснове сцэнарыя ляжыць дакументальная кніга Сямёна Цвігуна, прысвечаная лету 1941 года і пачатку аперацыі па абароне Масквы. «Беларусь-3» заўтра о 21 гадзіне. Обстановка ясна? Неразбериха, товарищ майор. Так что присоединяйтесь со своим отрядом к нам, товарищ Мичман. Вместе воевать будем. Есть. 2019 год аб'яўлены ЮНЕСКО годам беларускага і польскага кампазітара Станіслава Манюшкі. Гэта зроблена з нагоды святкавання яго 200-годдзя.
Юбілейныя мерапрыемствы ладзяцца ў розных краінах. На Беларусі таксама. Вялікі тэатр Беларусі рыхтуе прэм'еру. Дакладней, гэта будзе вяртанне Манюшкі на сцэну вялікага. Яшчэ ў 1952 годзе тут ставілі камічную оперу «Страшны двор». І вось зараз урыўкі з пастаноўкі будуць зноў гучаць на сцэне беларускага тэатра. Акрамя таго, у канцэрце заяўлены і іншыя творы кампазітара. Оперы «Галька», «Вербум Нобеля» і іншыя. Канцэрт адбудзецца 16 мая. У Нацыянальным гістарычным музеі зараз можна наведаць выставу, прысвечаную жыццю і дзейнасці сёмага прэм'ер-міністра Ізраіля Іцхака Шаміра. Адкрылі выставу ў рамках міжнароднай канферэнцыі «Лімуд Беларусь-2019». Яна праходзіла ў Мінску 3-5 мая. У экспазіцыі дэманструюцца фатаграфіі дакументы аб усіх этапах жыцця і дзейнасці ўраджэнца Беларусі і вядомага палітычнага дзеяча Ізраіля. За сваю палітычную кар'еру ён займаў шмат высокіх пасад ва ўрадзе і двойчы ўзначальваў кабінет міністраў. Гэтымі днямі ў Мінску працягваецца 5-я міжнародная выстава «Мінскі тыдзень дызайну». Яна разгарнулася адразу ў некалькіх гарадскіх лакацыях: Верхні горад, набярэжная ракі Свіслач і ў культурнай прасторы Ок-16. Сёлета тут прадстаўлена 13 аўтарскіх выставачных павільёнаў. Іх спраектавалі архітэктары з Беларусі, Расіі, Польшчы, Бразіліі, Ірландыі і шэрагу іншых краін. Таксама ў рамках тыдня пройдуць творчыя сустрэчы, лекцыі, дыскусіі, выступленні музыкантаў. Працягвацца праект будзе да 10 мая. Мы сустрэліся з арганізатарамі тыдня дызайну і пагаварылі пра рабочы працэс па змяненні гарадскога асяроддзя і пра тое, куды будзе рухацца выстава далей. Здравствуйте, Андрей. 5-я юбилейная Минская неделя дизайна. Событие значимо не только для самих дизайнеров, но, наверное, и для жителей города. Насколько оправдывается интерес к нему городских жителей? Или она, в принципе, не предполагает реакции со стороны горожан? Если мы выносим свои выставки и объекты на улицу, большей своей частью в этом году, то, конечно, предполагается реакция населения. Она будет, конечно, не всегда положительной, но и очень редко будет отрицательной. Мы готовы к любой реакции. Это мероприятие создано не для того, чтобы ее произвести только, а еще и для того, чтобы ее собрать. Мы все это делаем для того, чтобы популяризировать сферу дизайна, сферу визуального искусства. Сейчас в Беларуси это очень актуально, потому что мы приобщаемся к высоким сферам и сами их создаем. Культура сейчас выходит на новый уровень благодаря очень крупным проектам, которые запущены в Минске. И мы один из таких проектов, который рассчитан не только на дизайнера, который участвует в этом. То есть уже есть примеры настороженного отношения горожан? Да, конечно. Человечество знало много примеров, когда объект не нравился, большинство нравился только дизайнеру, и это вполне нормально. Но мы не брали радикальные объекты. В этом году мы не контактировали с дизайнерами, которые вызывают какие-то резонансные явления серьезные. Но, возможно, в следующие годы мы захотим немного встряхнуть чем-то таким непривычным и удивительным. За те 5 лет, которые существует фестиваль, насколько изменились его масштабы, расширилась география, углубилась задача? С прошлых лет фестиваль продвинулся, стал более понятным людям. И я надеюсь, что мы его сможем продвинуть еще сильнее. Мы поэтому и здесь, и поэтому мы делаем штуки, готовим выставки, готовим лекции для всех. В этом году приехали из Армении, Польши участники, из Ирландии, из Англии, из России, Финляндии и Бразилии. А что определило тему нынешнего фестиваля? Мы решили, что нужно взять широкую тему, которая будет описывать не только явления, которые будут происходить внутри мероприятия, а то и как сама система организации мероприятия будет отражать тему. То есть в этом году это тема популяризация, и мы пригласили и не только в участники, но и в организаторы людей, которые даже не совсем связаны с дизайном, но очень часто работают вместе с дизайнерами, которые находятся на периферии. И этим способом мы стараемся как можно сильнее расширить аудиторию, междисциплинарность друзей. Так что это тема, которая вполне себя может оправдать. Более 40 команд дизайнеров, а кроме них архитекторы, художники, танцоры, актеры, музыканты. Как эти 10 дней происходит их вмешательство в городскую среду? Мы создаем павильоны крупные и занимаем несколько выставочных площадок, на территории которых не только лекции, посвященные дизайну, показы и выставки, но и перформансы, и выступления. Иногда это будет понятно зрителю, иногда нет, но кто сказал, что все будет легко. А кому принадлежит инициатива самой недели дизайна? Инициатива принадлежит Союзу дизайнеров и инициативной команде внутри Союза дизайнеров. Это огромная сеть. И, конечно, это происходит не без поддержки города.
города, иначе у нас бы все это не получилось. А что советуете посмотреть за эти дни? Во время недели дизайна проходит выставка в Верхнем городе, которую вы посетите в любом случае. Проходит выставка интерьерного дизайна в ангаре ОК-16. И проходит выставка в галерее Савицкого. Всех вас туда приглашаем. У нас очень много мероприятий появляется даже сейчас. И всюду мы в основном понятны. Спасибо и до встречи на мероприятиях фестиваля. І на гэтым пакуль усё, заставайцеся на Беларусь 3.